Прывітаннечка, гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. У Ябацек новы флешмоб. Яны вырашылі хорам сказаць Лукашэнку, што яму трэба ісці на 7-й президентский термин. Если вот сторонники мои скажут, что это надо... Надо! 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 Конечно, надо! Паўдзельнічаць у флешмобе вырашыла нават Нацыянальная бібліятэка. Ідэолагі арганізавалі здымкі пары дзесяткаў такіх відэа. Прычым шмат хто з людзей у кадры увогуле не разумеў, у чым справа. Проста казалі «надо», таму што іх папрасілі. Але не ўсё так адназначна. Некаторыя употай вырашылі адказаць на іншае пытанне. У якім вайскова-палітычным альянсе Беларусі трэба быць? А вось гэтыя хлопцы вырашылі падлізаць Лукашэнку па-польску. Если вот сторонники мои скажут, что это надо... Oczywiście, że trzeba. Trzeba. Trzeba! Trzeba. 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 Trzeba! Towarzysz prezydent, oczywiście trzeba. Nada. Але гэтым гісторыя не скончылася. Праз пару дзён яны прывялі ў цэнтр выбаркам свайго кандыдата. Пытанне, навошта, калі вы агітуеце за Лукашэнку? Мы с товарищами вместе принесли документы для регистрации состава инициативной группы по выдвижению кандидатов в президенты на предстоящую электоральную кампанию первого секретаря Центрального комитета Коммунистической партии Беларуси Саранкова Сергея Александровича. Давайте документы. Нам нужно и список членов инициативной группы. Список членов инициативной группы и коллектива. Инициативная группа. Флеш носитель. Адказаць паспрабаваў сам таварыш галоўны кандыдат. Альтернативные кандидаты. Я думаю, они просто хотят действующего президента обезопасить. Ну а как иначе я могу расценить особенно выдвижение женщинами своей кандидатуры? Я уверен, что они просто хотят меня тут окружить флангами и обезопасить. Ни больше, ни меньше. Электаральная кампанія, у якой кандыдаты не змагаюцца за пасаду, а абараняюць іншага галоўнага кандыдата. У выбарах гэтых усё менш нават ад бачнасці выбараў і ўсё больш ад дрэнна пастаўленага спектаклю. Выкладчыца журфака БДУ лічыць, што маладыя людзі пераходзяць на беларускую мову, калі ім няма чаго сказаць. На мой взгляд, сегодня белорусский язык во многом тоже является такой, несколько спекулятивной темой, потому что многие молодые люди переходят на белорусский язык, чтобы либо отличиться, показать свою какую-то исключительность, раз. И второй момент – это ведение социальных сетей, блогов, когда нечего сказать другого оригинального чего-то, предложить оригинальный контент, блогеры многие переходят на белорусский язык. Чтобы привлечь внимание. Што адбываецца? Чаму гэтай жанчыне так складана ўявіць, што чалавек можа размаўляць па-беларуску проста таму, што гэта яго родная мова? Што на тое, каб размаўляць па-беларуску ў краіне, якая называецца Беларуссю, чалавеку не трэба нейкіх дадатковых прычынаў накшталт жадання падацца больш інтэлектуальным. Няўжо гэта так складана? Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.